І мне казалі, што адресоўка вокладкі гэтага альбома каштавала 1500 баксаў. За што, блин? Беларускія тролі дагэтуль выпускаюць музычныя альбомы на дысках. Ну што, робім анбоксінг, ну... Гэтыя дыскі мне даслаў Трольвальд. Хто памятае Літвінтроль, дык Трольвальд з'явіўся як адзін з асколкаў Літвінтроля. Мне даслалі 2 дыскі, адзін асабіста мне, бо я круты чувак, і мы яго зараз раздраконім, а другі в упаковачке, новенькі, дастанецца аднаму з падпісчыкаў, які пераможа ў конкурсе. Калі, вядома, ён не будзе з нейкіх там пердзей аддаленых мясцін тыпа Аўстраліі або ЗША, каб мне не давялося плаціць 20 баксаў за дастаўку. Конкурс адбудзецца ў ТГ-канале Музыкоўскага, падпісывайцеся. Давайте поглядим, что же там у сярэдзіне. Опа, такое лого бачым на дыске. У нас тут 10 трекаў і яшчэ пераклады на ангельскую мову. Вось я хацеў паглядзець на троля Байструка, але тут у нас няма троля Байструка, на жаль. Троль мах нейкі, так? Троль паміж дрэваў тусіць. І гэта трек «Не гуляйце, дзеўкі, ў лесе». Спыніўся час, і тут у нас баба спіць. Не вельмі бачна, але там яна ляжыць. Лес, дождж у гушчарах. І вось тут можна пабачыць таксама троль нешта там робіць. Неясна што. Праклён. На праклён таксама ось такая вот пачвара. Ці каштуе гэта $1500? Ідзе паслухаць гэтую штуку. У мяне ў машыне я слухаю са стрымінгаў, але зараз разбярэмся.